История, язык, культура, менталитет. Мнение экспертов, деятелей и заинтересованных граждан о том, что такое быть белорусом. Идентичность. Добрый день, дорогие слушатели. У микрофона Арсений Ермолович. Музыкальной группе «Стары Ольса» в этом году исполняется 20 лет. В ее репертуаре белорусская музыка от средних веков до 18 века. Их цель – максимально точно приблизиться к звучанию городской музыки тех времен. Совсем недавно группа решила поэкспериментировать и выпустила кавер на «Зомби», который мы послушаем в конце передачи. А сейчас беседа с основателем и руководителем группы «Стары Ольса» Дмитрием или Змитром Сосновским. Идентичность. А расскажите кратко про группу, кто в ней играет и на каких инструментах? Мультиінструменталіст і вокаліст Алесь Чумаков. Ён наш галоўны вокал, галоўны спевак. Ён грае на таких инструментах, як рэбек, гуслі, ліра, шалмей, раушфайф. В принципе, гэта чалавек, які можа граць на любым інструменце, але так як мы абмежаваны эпохамі ад 13-го до конца 17-го стагоддзя, на гэтых інструментах ён в гурце грае. В нашым гурце грае лютніст Ілля Кубліцкі. Ён выконвае музыку, якую мы прапануем слухачам на лютні рэнесансавай, лютні сярэднявечнай і на двух відах цыстраў. Это таксама лютневы такі інструмент. На флейтах, жалейках, шалмеях грае у нас Марыя Шарый. На барабанах, рознага віду барабанах граюць Сергей Тапчеўскі і Алексей Войцех. Я, Дмитрий Сосновский, граю на белорусских дудах, на шалмеях и таксама спеваю. А почему решили именно вот этими рамками ограничиться временными? Справа в тым, што раней гэта музыка нам недасягальная, таму што і амаль не захавалася. То есть мы маглі і раней взять, але паміж пісьмовай традыцыяй і некаторымі крыніцамі, якія данеслі да нас музыку, і архаікай, якая захавалась в фальклоры, вось такі прабел. Мы можам пачаць самыя раннія творы ў нас зафіксаваныя, на якія мы спасылаемся, это 13 стагоддзя, Сальтарэлла і Тотентанс, две кампазіцыі. Многія музыка, якая зафіксавана на пару стагоддзяў пазней, мае прэтэнзію на тое, што яна запісана не в 16-17 напісана і выконвалася нашмат раней, але мы, на жаль, не можам пра гэта казаць. Што датычыць канца 17 стагоддзя, гэта ранняя барока, манерызм, так як гэтыя стылі пераплеліся, яшчэ вельмі шмат уплыву эпохі рэнесанса, і в барока мы в прынцыпе сталым не влазім, класічная барока, тому што стылістыка ўжо зусім іншая. Сярэднявечча давала волю музыканту, інструменталісту, выканаўцу, аранжыроўшчыку в одной асобе. Рэнесанс таксама адкрыў магчымасці вандровак музыкаў з краіны в краіну, абмен інструментамі, прыезд Боны Сфорца, великакняства літоўскае з цэлай капэлай скрыпачоў і людзей, якія гралі на цэлай групе віольных інструментаў. А барока гэта ўжо контррэформацыя, гэта рэвалюцыя в сферы музыкі, калі музыка пераўтвараўся ў выканаўцу чужой творчай ролі. То есть ему прыносілі ноты, ён павінен быў гэта граць. В адрозненне ад сталага барока, скажем, полацкі сшытак, які таксама барочны зборнік, утрымлівае яшчэ 16 стагоддзя. Адзін твор дакладна датаваны 1595 годам. Так вось, полацкі сшытак, хоць і адносіцца да барока, але гэта не тым, як ён занатаваны, ёсць сведчанне таго, што это не барочная музыка. Там некаторыя галасы просто пакінуты на выкананне музыкантам. Там не распісаны все партыі, што патрабавала ўжо контррэформацыя, для того, каб зменшыць волю музыкаў. Ім давалі толькі тое, што яны павінны выконваць. Это, як пісаў даследчык барочнай музыкі Николаус Арнанкур, австрыйскі дырыжор, гэта была рэвалюцыя. Музыкаў пераўтваралі ў выканаўцаў чужой творчасці, і свая творчасць, якая праявлялася ў музыцы сярэднявечча рэнесанса, дзе музыка выходзіў і не ведаў, што ён будзе выконваць, в залежнасці ад сітуацыі ён так і граў. Гэта эпоха ўжо закончылась. Таму барока гэта той, куды мы не ідзем і абмежоўваемся раннім барока, якое яшчэ дазваляла музыкам проявлять свои фантазии. А ваша музыка — это в большей степени реконструкция или все-таки интерпретация тех источников, которые остались? В большей степени интерпретация. По нескольких причинах. Самое главное — отсутничает критерий. Самый важный и главный критерий правильности, аутентичности в литературе музыкознавча пишут, аутентичности выконания старой музыки. Отсутничает человек того часу. Мы маем много доследований, и за 20-годовый период існування гурта мы пройшли шлях от творения
дазваленне стылізацыі да прэтэнзій на рэканструкцыю. І вось мы ведаем шмат крытэрыяў, якім чынам выконвалася гэтая музыка. Дзякуй Богу, зараз і інтэрнэт, і шматлікія даследаванні дазваляюць нам больш навукова падыходзіць да выканання музыкі. Мы маем уяўленне пра лады, маем уяўленне пра працягласці, пра тэматыку, пра танальнасці, на жаль, не маем. Полацкі шытак мог бы, але ў многіх творах там нават танальнасць не прадстаўлены. Вось. Таму на пытанне, ці з'яўляемся мы рэканструктарамі, мы адказваем: з'яўляемся, але той меры, в якой гэта рэальна жыццявіць. Мы можам зараз пачаць выконваць ладамі сярэднявечнымі, рэнесанснымі музыку, якая да нас дайшла. Праблема ў тым, што сучасны слухач, выхаваны з дзяцінства на жорсткім падзеле мажора і мінора, ладоў мажорных і мінорных, калі ён чуе музыку, в якой гэтыя лады злітыя разам, в якой ёсць прысутнічаюць ноты не плюс 30 центаў, гэта значыць фальш нейкай ноты, а это паўнавартасная іншая нота. Некаторыя людзі падыходзілі да нас, калі мы такія эксперыменты ставілі, казалі: а чаму вы выконваеце арабскія мелодыі? А гэта не арабскія мелодыі, гэта лады сярэднявечныя, рэнесансныя, да якіх наша вуха не прывыкла проста. Таму, робячы такі рэверанс і крок у бок сучаснага слухача, мы граем, выкарыстоўваем мажора-мінорны сучасны лад, мы граем нашмат карацейшыя кампазіцыі, таму што раней людзі дазвалялі сабе спяванне баладаў на 30-40 хвілін. Я па чым гэта магу меркаваць? Ёсць у нас адна балада, якая выконваецца 8 хвілін, і гэта 1/18 тэкста, которая реально дайшла. В арыгінале яна, напэўна, гралася каля 30-40 хвілін. Но мы не можам это сабе дазволіць, таму што зноў жа у нас ёсць у сучасных слухача стэрэатып радыёфармата ў выглядзе 3-3,5 хвілін. Вось, таму на сённяшні момант, вывучаючы навуковыя працы, маючы стасункі з многімі музыкамі, якія імкнуцца займацца рэканструкцыяй музыкі, з майстрамі інструментаў, сутыкаючыся на фестывалях з формай рэканструкцыі музыкі, мы слухаем рэгулярна, і што датычыць танальнасцю, тэмпа рытму, аранжыровак, ладавай структуры. Мы па максімуму набліжаемся, наколькі дазваляе наш сучасны час, да рэканструкцыі. Але крытычна ставячыся да гэтага, давядзецца сказаць, што ў большасці мы вымушаны займацца адаптацыяй і стылізацыяй. А все названия, они написаны на латинице, это белорусская латиница. Чаму мы выбралі гэта? Ну да, я не памятаю. Дызайнер альбома выбрал, мы згадзіліся. У нас традыцыі розныя ёсць. Беларуская мова, старабеларуская мова і польская, якая тут была шырока выкарыстоўваная. Яна мае традыцыі всех гэтых птушачак, але, скажем, позняя беларуская мова, яна выкарыстоўвала польскія ч, як CZ і так далей. Таму лацінкі беларускія рознай стылістыкі. Я не ведаю, у меня не выпрацавалася стаўленне такога сталага, стабільнага да таго, якая з лацінак найбольш адпавядае беларускай мове. Ну, я давяраю некаторым музыказнаўцам, якія кажуць, што якраз гачыкі, птушачкі гэта тое, што для беларускай мовы больш адэкватна. Хаця, на маю думку, гэта стварае праблему алфавіта, альфабета, як кажуць, адрозненне ад сусветнага і вот славянскія мовы, которые это выкарыстоўваюць. Вашу музыку использовали в каких-нибудь фильмах? Вось толькі што закончились перамовы для 6-го сезона серыяла «Викинги», амерыканцы набылі Сальтарэлу. Я не ведаю, чаму гэта крок шоу-бізнеса, таму што калі да нас вярнуліся і спыталі, што вы параіце, мы параілі адназначна «Тутен танц». Ён нашмат бліжэй па стылістыцы самому фільму. Хаця занатаваны гэты танец, занатаваны якраз в 13 стагоддзі. Это ўжо не эпоха вікінгаў. У нас ёсць архаічныя творы, заснаваныя на беларускім архаічным фальклоры, яны бы вельмі пасавалі для серыяла «Викинги», але прадюсеры выбралі гэта. Дзе якая музыка яшчэ выкарыстоўвалася? Была размова пра прыгоды Праціша Вырвіча, але перамовы нічым не скончыліся, там граецца стылізацыя. Ёсць перамовы пра тэлевізійныя перадачы. Ну, вот в Амерыцы таксама адна перадача агучвалася. У нас шмат тэлебачання радыё выкарыстоўвае. Из фильмаў на гэты момант толькі «Викинги». То у группы в планах в будущем будут ли какие-то, ну, например, как зомби, такие эксперименты, новые какие-то области, жанры? Я хотел бы сказать, што 4 апошнія гады вельмі актыўнага і працяглага прысутнасці працяглай у Злучаных Штатах Амерыкі штурхнулі нас на думку, што мы губляем публіку в Европе і мала выступаем в Беларусі. Таму, не гледзячы на тое, што контракт у нас яшчэ 2 гады працягнецца, мы все-таки будем часто выступаць в Беларусі, Польшчы, блізлежачых краінах і в еўрапейскіх астатніх краінах, там Італія, Германія. Больш за тое, на красавік у нас запланаваны гастролі па Польшчы. Мы бы
хотели тых песняў, якія ў нас назапасіліся, мы не запісалі яшчэ 8 песняў, якія ў нас на сённяшні момант ёсць в рэпертуары, развучаны, але не запісаны. З іх, а таксама тое, што за новы сезон 2020 года канцэртны у нас з'явіцца, стварыць новы альбом. Калі ён будзе записываться, не ведаю. Мы бы хотели инструментарий поширить, драматовать инструменты, повеличить камерную программу, потому что мы отрымливаем запрошение на фестивале камерной музыки, стародавней камерной музыки, барочной камерной музыки в Европе. Что дотычить экспериментов, экспериментом было обновить, еще не записанной нигде, песня про штурм замка Пулин. Это был эксперимент. Полезть в 14 стагоддзе и записать вельми брутальную балладу с брутальной историей. Это был эксперимент. У нас подвешенный эксперимент про запись велизарной баллады про Смока. Вельми архаичная песня. У нас в некальких вариантах в Беларуси она існуе. Мы бы могли гэтым ганарыцца. Эта идея подвисла. Активно зараз что мы робим? Это новая сфера для нас. Это батлейка. Мы обновляем в стилистице 16-17 стагоддзя вандроўны батлеечны великую шафу, великую трохпавярховую шафу. Зараз выраблены большасць декораций, большасць лялек. И першае, что мы хотели бы гуртом Стары Ольсы в суправаджэнні всёй музыкі, якая у нас ёсць, зрабіць, гэта ўжо хутка мы падыйдзем до того, каб пачаць репетовать спектакль «Тристан и Изольда». «Тристан и Изольда» на сённяшні момант, мы дзіўная нацыя, не ганарымся тым, што ў нас лепшае ў свеце, про это варта казаць. На сённяшні момант з усіх краінаў вядомая балада про Тристана и Изольду самая вялікая, распаўсюджаная і па памеры, і па сюжэце гэта беларуская. Беларуская, менавіта беларуская. Хоць даследчыкі пішуць, што яна грунтуецца на сербскай, сербская менш. І не ўтрымлівае столькі сюжэтаў. І Трыстан там выступае зусім в іншай ролі. Ён выступае жывым, агрэсіўным, вельмі рэгулярна, авантурыстычным рыцарам. Ён закаханы в Изольду, якая з'яўляецца жонкай караля Марка. Гэта і триллер, і боевик, і мелодрама. І мы хотели б в стылістыцы, хутчэй за ўсё 17, про батлейку 16 мы ее ведаем мало, зрабіць стылістыцы 17 стагоддзя, дзе нават скрынка паўтарае формы і асноўную архітэктуру. Мы знайшлі вельмі старадаўнюю шафу, вельмі старую шафу, мы ее рэстаўравалі доўга. Яна паўтарае, як і павінна было в 17 стагоддзе паўтараць выгляд храма, менавіта базілікі, барочнага храма, віленскага барока. І вось гэта для нас новае, не ведаю, ці атрымаецца да весны гэта зрабіць, але хацелі б на весновыя канікулы дзіцячыя гэтую батлейку прэзентаваць і паказаць дзеткам. Што датычыць праекта, это быў асобны праект, это не быў звязаны з нашай творчасцю, это быў адыход ад тэмы. Праекта запісваць на старых інструментах рок-класіку. Пакуль мы возьмем перапынак, бо мы радуемся, што па ўсім свеце сталі вядомы дзякуючы гэтым кавер-версіям. І што дзякуючы тым кавер-версіям потым людзі з розных краінаў залазяць на наш сайт альбо ў інтэрнэце глядзяць музыку сярэднявечную, якую мы выконваем. Але мы бы хацелі адысці ад гэтага, бо журналісты, дарэчы, задаюць часта пытанне, як в Амерыцы ўспрымалі кавер-версіі рок-класікі. А мы тлумачым, мы 4 гады в Амерыцы граем сярэднявечную музыку, а не рок-класіку. Это для нас быў проста адыход ад асноўнай сваёй стылістыкі. Таму пакуль будзе пауза, хаця, выдам сакрэт, внутры гурта Стары Ольса вядуцца розныя размовы, жартаўлівыя, сур'ёзныя па-рознаму. Ці не варта нам яшчэ што-небудзь спрабаваць сыграць? Бо на старых інструментах вядомыя мелодыі і класічныя мелодыі пачынаюць не абсолютно по-іншаму гучаць. Это правда. Зомби действительно очень хорошо получился. Правда? Инструмент. Може і критику отрымлівалі. Правда тым, што ў Кренберис там на гітары все засновано. І гітара, асабліва тэмбру падабрана. А мы не можем эти тэмбры выдаць цыстрай. Это все-таки акустычны старадаўні інструмент, і форма яго не такая, як у гітары. І гуказдымальнік не можа там выцянуць много. Можна перарабіць яе тэмбр. Але ж мы записывали это на консоли, там, где ты тэмбр задал и все. И потом ты на компьютере будешь тягать, будешь псовать только. Ну, наконец, последний вопрос, который мы задаем всем гостям программы «Идентичность». Что для вас значит быть белорусом? Гэта жить на своей земле, дыхать тым паветрам, якім мы дыхали мои продки, памятаць про гісторыю и выхоўваць и своих детей, и чужих детей, и своих сяброў, и ввогуле наших суграмадзянаў выхоўваць у патрыятызме и любові до своей земли. И атрымліваецца з дапамогай музыкі гэта нашмат лепш, чым з дапамогай якой-нибудь логікі. Большое спасибо за беседу и успехов вам в творческой деятельности. Дякую. Идентичность.
Сегодня мы поговорили с основателем и руководителем Змитром Сосновским о белорусской средневековой музыке. Передачу можно будет послушать в любое время на YouTube-канале «Культурная панорама Радио Беларусь» в плейлисте «Идентичность». С вами был Арсений Ермолович. До встречи через неделю. Идентичность.